Первый информационный представляет. В открытом доступе. У нас нет тайн от своего народа. На калгасных просторах весна. У калгас имени Сталина Гомельского района прилетел самолет сельскохозяйственной авиации. Тут он загружается минеральными угноениями, призначенными для подкормки озимых посевов. Летчик Никифор Кравченко робит за день до 70 рейсов. У Астрашыцкай гарадзецкай школе юнаты сустракалі вясну. Яны перш за ўсё праверылі на ўсходжасць насення ячменю, пшаніцы і іншых злакавых культур. Падрыхтавана было мінеральнае ўгнаенне. Майстры на ўсе рукі прыняліся за пабудову станкоў для вырабу торфаперагнойных гаршчочкаў і кубікаў. Сярод юнатаў ёсць і добрыя садаводы, якія дапамагаюць калгаснікам даглядаць калгасны сад. Гэтая вясна была незвычайнай. 280 мільёнаў дрэўцаў пасаджана на беларускай зямлі за адзін толькі месяц. А што за гаспадарка без памідораў? Немало папрацавала Марія Кукула, каб вырасціць такую рассаду. Много клопотаў у калгасных садаводаў. Па рашэнню ўрада і ЦК Компартыі Беларусі вакол Мінска ствараецца багатая садова-гароднінная база. Расшыраецца парніковая гаспадарка калгаса Савецкая Беларусь Мінскага района. Сёлета тут закладзена 3000 рам. Калгаснікі прыгараднай зоны прыкладваюць усе намаганні, каб даць роднаму Мінску больш гародніны.